Михалька бегла до цябе спытацца, ці былі тыя перагаворы, га? Гаварылі, гаварылі, слухай, Ніначка, гэтыя, гаварылі, два, можа, часы гаварыў ён Трамп з Пуціным. І Вот. што, Галя? Ну што, дагаварыліся, што ў хакей будуць гуляць, во. А бацьку ці возьмуць, ён же у нас хакеіст. Вот не, слухай, бацьку не казалі, бацьку не возьмуць, пэўна, пра бацьку нічога не казалі. Ну, Ой, нешта, а нешта, Галя, бо што, Трамп не играе в хоккей, га? Играет он у этот, як яго, тоже с клюшкой мячик этот маленький по полю. Гольфы зовутся. А, во. гольфы, ну, гольфы. Гольфы гэтыя, ну, гэта я глядзела, ён паказваў, гуляць. Прама на лужайцы каля Белага дома. Каля Галя, я гэтага. опять буду нервоваться. Ну, бацька ж наш хоккеист. Надо, ну. можа, куды напісаць, тоже, каб яго У яго ўзялі. номер Адзін. один, ну. О, Ніночка, вот чаму яго і не ўзялі. Дзе ж ён адзін, дзе ж ён першы? Ён жа, муж, там ужо калі только шасцёрку дадуць, ён же шасцёрка ў Пуціна. Дзе ж ён першы? Вот, першы ж цяпер Трамп. А хто з іх першы, Путін ці Трамп? Я вот Мусіць, яны соревнуются, Галя. Не знаю я, хто першы. Я ж думаю, ж Трамп же сказаў, што ён кароль усяго мира заявіў. Вот. А гэты ж тады казаў, што ага, баіцца Путін, што обманет, боится. Вот і вашим, і нашим кажуць. Слухай, Не а наш взяли, глянь, не хакаіста, взяли. хакаіста, ну. Хай бы, я, можа, што ж ужо ж наш стары гэтакі ўжо, таўсты, ён ужо ж на каньках ці станет стаяць. Там ж ужо вялікі гэткі зрабіўся, так хай бы. Ну так яны ж трое, а, мусіць, аднаго года, не, Трамп старэйшы. Ну, Мусіць, старэйшы, Галя. А гэтага, слухай, хай бы тады Коля хаця б узялі, Коля ж тоже хакеіст, калі ж ужо бацька наш стары. Во. Умка яшчэ ёсць, Умка ж тоже лётаў па лёду, ці видела? Не, Галя, скажи мне, а более не было чего обсудить им? Не, так а што яны ўжо абсудзяць, яны пра хакей только, пра перамір'е непонятно, ці дагаварыліся, ці не дагаварыліся. Трамп гэта тоже манюка, ці помніш, крычаў, ці 24 часы будет мир. Тады казаў ужо до конца месяца, тады, ай, адкладаеце, адкладаеце, абы только гаварыць, не знаю я, нешта не верыцца мне. Давай, можа, по телевизору. Забраўся по головам у людей на гэты трон. Як і ўсе Мусіць, не яны. сковырнешь. Слухай, як і ўсе. Слухай, Давай давай мы. американский народ будет терпеть, мусіць. Мамонтюля. А мы не терпим 30 гадоў. Слухай. Ну, наш Галя так не маніць, як гэты. Ой, ой, Што Ніночка, праўду праўду кажуць, казаў праўду не тады, ўрод, да? калі Ну. ён быў міратворцам, і пра каву праўда казаў, і што ноч не спалі, всё гаманілі да гаманілі, не Ты помню только, ці быў толк. А ты вспомни, сколько годов он кажет, зарплаты по 500. Сколько, кто получает их 500 долларов? Можешь, начальники получают. А сколько он годов казаў, что уже ухожу, наелся. Ну, гляди ты. Так что, не манить? Ну, так грудями ж толкуць, так чаму не? А, качаниха заставила. Ну, слухай, слухай, добра. Давай его поглядим, может, скажут, про что говорили. Бо кроме хоккея не знаю Про даже. войну, может, и сказали, калі кончится. Не знаю, я только про хоккей поняла. Более ничего не поняла, что они там казали. О, концерт нейкі, слухай. Глянь. Песню военную, дай поглядим, послухаем. Хто там, глядзі, гэта як яе, на жабу похожая, рот вялікі. Галя, яна мусіць майго году. Долина, во, вспомнила. Ну, выглядае троху лепей, чым ты, але ж троху толькі. А там, глядзі, этот Білан Я бо мусіць, красавішна, ну. гэты твой Майданаў гэты. А А чаму? ці ёсць гэты Ісаул? Не, Ісавула гэтага няма, Газманаў тогда. Ён ужо ў ізраильское гражданство просіцца, получыў, мусіць, у Ізраиль будзе уцікаць ужо. Всё, кончыў ўсё О, патрыятизм. кінуў коня, Коня кінуў. памяняў на пераправе. І Пуціна кінуў, коня кінуў, усяго ён кінуў. А гэта хто там? А хто там А яшчэ? Кіркораў ці ёсць, Галя? Не, Кіркорова няма. Дык Кіркорова ж ужо скінулі гэтых. Таму што ён як вайшоў тады не ў тую дзвер, помніш, дык ўсё. Не дапушчан да цела цяперака, не. Ужо лишили яго, ад карыта отодвинули. Вот. Ну, а хто там застаўся? Гэта жаба, ды хто там? Ой. Хватаеце яшчэ там дурняў. Жаба ды гэта яшчэ ёсць іхная як. Бабкіна, во, дзе морду нацягнуўшая аж, чуть не трэскай. Гадоў болей, чым мне. А маладога найшоўшы, казалі. Не то, што ў сыны, у гэтыя, унукі гадзіцца, казалі ейнай. Таптуна, ну. Таптун той, ну. А бодай яшчэ нейкі канцэрт паглядзі. Бураннан барасаңдан йылты йылдызы, ә уйларында аның яраткан кызы. Кайтыр бер О, як А во як мы, бабки, танцу, тоже на войну збираюцца, слухай. Да где ж яны войну будуць канчаць, калі вон песні пяюць «Вставай, страна огромная», і вот танцуюць, каб то усіх на войну зазываюць. Дзе ж яны на мир пойдуць? Гэтыя нейкія з Башкортостану. Ой, кажуць, башкіраў полягало. А іх там болей за ўсіх, а яны вон танцуюць і всё роўна, глядзі, во. Это, слухай, похоже, як у нас вот тероборону белорусскую показывали, дык і ў іх гэткае войска, паглядзі. Скоро нас с тобой Ой. оденуць. А воно той телевизор нешта, і концерты і тыя невясёлыя. Можа, газеціну глянем, што тут пішуць. Глядзі, во, у Казахстане. У Казахстане чиновников водят на экскурсию ў тюрьмы, чтобы отучить от коррупции. Во, погляди. А у нас ребят А у будут. нас дзяцей Ну. водзяць. Детей водят у тюрьму, Можа, в как казаки. привыкали уже з самого рання. А по мне, дык уже лепей хай бы яны гэтых вот чиновников Хай бы водили, чиновнику, ну. ну, водили, хай бы деток покинули. А бо видишь, и правду тебе казала, гляди. Народный артист России Олег Газманов подал документы на получение израильского гражданства. А что ж, Исаул ты? Вот, видишь, правду казала я тебе. Исаул. В газете уже написали, прописали. Правда, значится. Полем, полем, полем. И он пробегал. Вот и побяжит он полем, полем лесом на Пустыне. Израиль, ну. А гляди, Ой. Польша устанавливает мины на границе с Беларусью. Погляди его. Каб грибам было мясо мусить. Во, гляди, потому что, говорит, уже не боятся поляки, боятся, нешта знаюць, пэўна, боятся яны. Бачку боятся? Бацьку боятся, бацьку яны боятся, бацьку, што Пуцін скажа, то ён і зробіць. Ён вон гэтыя, слухай, як яго, Арэшніка ўжо казаў, далі яму, ужо казаў, ужо всё, жжём, ужо прывязуць. Дык видишь, палякі нешта чувствуюць, слухай, во, а то гэта будзе як у гэтым было, слухай, як у 30 гэтым якім годзе, 8 39, як Гітлер дагаварыўся са Сталіным. Помнишь, что не будет ничего, а тады напаў. Дык вот, видишь, яны таксама боятся, чувствуюць нешта. Ай, не ціхоты, мы ж тут только под боком. Хай бы правду казали, а то договариваются, Кто договариваются. тебе правду скажет? А Вот, тады а тут, раз и другая смена. Ой, ну, а тут, гляди, вот, Беларусь не включили в мировой рейтинг счастья. Чаму? ООН опубликовал очередной доклад о счастье в мире. Вот. Включает 147 государств. И нас нема там. Да. Глянь. Последний может- раз, глядя, в 19-м годе на 75-м месте была. А цяпер аказаў ўсё ні ў якам, слухай. Во, глядзі, Літва на 16-м, Польша на Во. 26-м. Вот, даже Украина на 111-м. А у нас даже и ў спісках нема. Чаму так? Можа, Галя, надо куды напісаць. Ну, А хто гэта ўключае? ООН гэты твой іхны, Ну, я слухай. куды гэта пісаць? Ну, напиши, ты счастливая ж, Ниночка, что живешь. Ну, я дык не Ой, буду писать. ой. Нешта того, я дык разумнейшее счастье не вижу. А ты ж видишь, чистенько ужо табе і добра. І войны нема, правда? Ну, А ніхто то і не што? лётае, ніхто Ну, як не лётаець, як не лётаець, вон только зрываются, зрываются гэтыя пілотнікі. Дзе яны табе? Ай. Ай. Надо у людей запытаться. І сонейка свеціць, Ну, і он сонейка. І вон весна, Галя, о, надо у счастье. людей написать. Напишите вы нам, ці ёсць шчасце ў Беларусі. Напишите, а я ненцы тады пачытаю каментары. Вот. Скоро уже і пралескі будуць, можа, Ну. ўжо дзе на проталінах якіх ёсць, на палянках. І напишите, адкуль вы нас глядзіце. Бо гэта вы чапіла, кажуць, ніхто нас не глядзіць, ніхто нас не глядзіць. Напишите вы, адкуль Ну, нас. а А я ей казала, что увесь мир нас глядзіць, увесь свет. Гамонім, лайки. гамонім, хай бы хто хоць Лайк двері поставил. адчыніў. Лайк хай поставил. Как бы кто лайк поставил, правда что? Валета попроси, так ён табе палаіць.